У 4:55 раніцы вратавальнікі атрымалі паведамленне аб тым, што ў раёне вёскі Сакалова Жабінкаўскага раёна адбыўся прарыў дамбы мясцовага водасховішча. Само збудаванне вышынёй 2,5 метры, шырынёй 5. На тэрыторыі падтаплення знаходзіўся легкавы аўтамабіль. Вратавальнікі, якія прыступілі да барацьбы з воднай стыхіяй, адразу высветлілі, што ахвяр няма. Вода распространялась по полю. Ближайшим населенным пунктом на пути ее распространения был город Жабинка. Следует отметить, что на месте аварии были оперативно организованы работы по восстановлению и укреплению аварийного участка дамбы, а также пропуску воды по мелиоративным каналам. По данному факту проводится проверка. На месцы здарэння былі арганізаваны работы па ўмацаванні і аднаўленні аварыйнага ўчастка дамбы, а таксама пропуску вады па меліяратыўных каналах. Падтапленне населеных пунктаў не зафіксавана. Праводзіцца работа па ўмацаванні разбуранай дамбы і ацэнкі наступстваў здарэння.